Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння наш госць Святар Александр Кухта. Вітаю вас. Добрый день. Гаворым пра тое, чаму дзяржава ўсё часцей звяртаецца да рэлігійных сімвалаў, дзе праходзіць мяжа паміж супрацоўніцтвам царквы і ўлады, і што азначае паняцце свецкая дзяржава. Я заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідаць каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам, канешне, калі для вас гэта бяспечна. І адразу вось навіна апошніх дзён, гаспадар Александр. У адным з праваслаўных храмаў пасля хрышчэння немаўля апранулі ў бацькаву так званую бацькаву кашулю, якую сям'я атрымала ў межах дзяржаўнай акцыі «Трэці бацькаў». Здаралася проста падарунак, але чаму гэтая гісторыя выклікала такую рэакцыю, што ў ёй многіх насцярожвае? Это вы пытаете у меня, правильно? Мне кажется, что журналисты уже разобрали эту историю, уже по косточкам, уже все посмеялись, кому трэба было. Але ад сябе дадам усё ж таки свою старую думку про тое, што дзяржава, рэжым у Беларусі выкарыстоўвае рэлігію для таго, каб падтрымоўваць сваю легітымнасць. І шчыра кажучы, не толькі ў Беларусі гэта адбываецца, гэта адбываецца зараз шмат дзе на нашай планеце. Гэта адбывалася шмат дзе ў часе раней, калі якому-небудзь тырану, сатрапу ці яшчэ там якому-небудзь маленькаму чалавеку не хапае легітымнасці ад людзей, то вось ён звяртаецца да царквы. І адсюль пачынаюцца вось усе розныя вось такія рэчы, як вось вы прывялі прыклад бацькавай кашулі, як пацалункі з мітрапалітамі, пацалункі з біскупамі, пацалункі са святарамі, як стандапы, пропаведзі, палітычныя прамовы на Раство ці на іншыя святы і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, то бок мы бачым, як мне падаецца, мы бачым вось падоўжанне той самай гісторыі, якая ў Беларусі пачалася гадоў 20 таму і вельмі моцна ўзмацнілася пасля 20-га. Калі Лукашенко у пошуку легітымнасці у тым ліку робіць стаўку на рэлігійныя арганізацыі і посылае месседж вось людзям, што глядзіце, людзі, моя ўлада, яна ад Бога, глядзіце, сам Господь падтрымлівае мяне, я вось і тут пастаяў у царкве, і там у касцёле пабыў, і тут штосьці зрабіў, і вось яшчэ прымазаўся да хрышчэння, каб вы ўсе ведалі, што вы былі ахрышчаны не ў Господа нашага Ісуса Христа, а вы былі ахрышчаны ў імя бацькі, Александра Лукашэнкі. Вось так вось. Гэта проста выкарыстоўванне рэлігіі, і асабіста для мяне, конечно, самае балючае тут тое, што Лукашенко так робіць, гэта зразумела, і гэта, ёсць як ёсць, але вось для мяне, як для святара, вельмі балюча менавіта, што царква на гэта пагаджаецца. І я б зразумеў, я б прыняў, калі б ось, напрыклад, я не ведаю, там які-нибудь мітрапаліт Веніамін ці мітрапаліт Юзеф Станеўскі там прыходзіць да Лукашэнкі, цалуецца з ім, а пасля гэтага з турму выходзіць там некалькі палітвязняў. І мы ўсе разумеем, што так Лукашенко атрымаў там свой кадр на тэлебачанні, ён вось паказаў сваю легітымнасць вось праз царкву, але ўсё ж такі царква атрымала рэальных людзей, якіх яна рэальна выцягнула з турмы. Але гэтага не бывае. Гэта проста вось прапаганда дзеля прапаганды, і які сэнс удзельнічаць царкве ў гэтым, я да канца не разумею. І мне вельмі балючага, што гэта так адбываецца. Вось цікава, у хрысціянстве ўсё ж такі белыя адзенні пасля хрышчэння і падчас хрышчэння так вельмі моцны сімвал. Сапраўды дзіцяці апранаюць у белыя там кашулі, белыя там сукенкі дзяўчат часам апранаюць пасля хрышчэння. Прынамсі, я бачыла такое там шмат разоў, так і ў нашай сям'і таксама была такая традыцыя. Вось. Калі б гэта быў не Лукашенко, напрыклад, калі б у нас быў іншы прэзідэнт, так, і ўвогуле, Тихановская, напрыклад. Напрыклад, так? Кашуля Тихановская. Мне вось цікава, да, то бок калі мы прымяраем такую умоўную кашулю на іншага чалавека, так? Ці ўсё роўна гэта ўспрымаецца так, як мы толькі што абазначылі?
Ну, яка розніца, хто выкарыстоўвае рэлігію ў сваіх мэтах? Яка розніца ўвогуле, якое прозвішча ў гэтага чалавека? Мой тейк у тым, што калі рэлігія ўсё ж такі перастае быць рэлігіяй і шляхам да Бога, у той самы момант яна становіцца інструментам прапаганды. І гэта вялікая параза і для рэлігіі, таму што яна страчвае сваю сутнасць. І ў тым ліку гэта, ну, не параза, але сімвол для таго, хто выкарыстоўвае ў такой якасці рэлігію, гэта сімвол ягонай слабасці, пра тое, што гэты чалавек, гэты прэзідэнт ці прэзідэнтка ці яшчэ хто-небудзь ці дыктатар, ён не можа атрымаць легітымнасць іншым спосабам. Зразумела. Дзякуй вялікі. А вось гэтая гісторыя з кашулямі, гэта вось адзінкавы выпад ці прыкмета большай тэндэнцыі, калі дзяржаўная ідэалогія ўмешваецца, ўсё смялей можна сказаць, заходзіць так у храм? Мы пакуль што не ведаем. Вось не, ну тое, што яны заходзяць у храм і гэта робяць ужо шмат год і рознымі шляхамі, праз розныя праекты, праз розныя ўсё што заўгодна, гэта проста факт. Вось у дадзеным выпадку ці была гэта ініцыятыва вось менавіта вось святара на месцы, ці гэта ўжо правіла па ўсёй Беларусі, мы пакуль што не ведаем. Я спадзяюся, што ўсё ж такі гэта святар на месцы, вось штосьці такое зрабіў і все гэта заўважылі, гэта вось да, але гэта не пойдзе далей у церквы. Але ўсё магчыма, чаму не? Я магу сабе ўявіць, што заўтра рэжым прыйдзе да церквы з вельмі прыгожай гісторыяй, што глядзіце, нам трэба там падвышаць колькасць насельніцтва, глядзіце там вось давайте мы тут вось пра лайф прадвінем які-небудзь, давайте там яшчэ што-небудзь зробім. І вось таксама адным з элементаў вось гэтай стратэгіі, назовем так, вось будзе вось тая самая кашуля імя Лукашэнкі. І вось атрымоўваецца, што вельмі вось як ведаеце, як лыжка чаго-небудзь не вельмі прыемнага, там напорціць вялікую смачную выварку з супам. Вось тое самае тут. Ясна. Але гэтая гісторыя цікавая не толькі сама па сябе, яна прымушае задаць больш шырокае пытанне, навошта ўвогуле уладзе рэлігія. Калі паглядзець на гісторыю, то амаль любая ўлада, так ці інакш, яна імкнулася абапірацца на рэлігію. Чаго не можа даць чыстая палітыка, але можа даць рэлігія? Кому? Сказала чистая политика и просто чистая политика. Ну, тут можна спытацца, што такое палітыка, а вы ўвогуле пра каго гаворыце? Пра людзей, пра дзяржаву, пра каго вы гаворыце, каму, што мы можам даць? Ну, у прынцыпе, чаму, зноў жа, чаму палітыкі звяртаюцца да рэлігіі? Чаму вось менавіта яны абапіраюцца на яе? Мне падаецца таму, што ўсё ж такі вось калі мы выйдзем зараз на вуліцы, а неважна якога горада, хай будзем Менска, ці Вільні, ці Варшавы, ці Нью-Йорк, увогуле неважна, і будзем запытвацца вось выпадковых людзей на тэму, хто вы ёсць, вось якая ваша сутнасць, то мы сярод вось іншых ідэнтыфікатараў, якія людзі будуць называць пра сябе, гэта будзе таксама ідэнтыфікатар рэлігіі. Ну, вось, напрыклад, калі спытаць мяне, я скажу, што я Саша, я беларус, я вернік, я хрысціянін, я святар, я не ведаю, напрыклад, я люблю сабак, напрыклад, таму што яны прыкольныя. Вось, там хто-нибудь іншы, вось Марыя, напрыклад, скажа, і гэта я, калі што, не пра вас, гэта я пра іншую Марыю якую-нибудь, яна скажа, напрыклад, на вуліцах Нью-Йорка, яна скажа, што вось яна там падтрымлівае Палестыну,
а яшчэ яна мусульманка, напрыклад, ці атэістка, ці яшчэ там хто-нибудь, да? То бок вось, і я про тое, што вось сярод вось гэтых ідэнтыфікатараў вельмі часта мы будзем чуць ідэнтыфікатар рэлігіі, пры том, што не так важна, наколькі той Саша, ці тая Марыя, ці той Петя, ці тая Эльжбета, наколькі яны рэальна там вось адносяцца да гэтай рэлігіі, наколькі яны ўвогуле разумеюць штосьці пра сваю рэлігію, але вось яны сябе такімі лічаць. І ну і калі ёсць такія ідэнтыфікатары, і больш за тое, у гісторыі людзі за гэты ідэнтыфікатары адно аднаго забівалі, і мы пра гэта вельмі добра ведаем. Гэта гісторыя рэлігійных войнаў у заходняй Еўропе, это гісторыя ўвогуле забойства за веру па ўсім свеце, гэта і іншыя вельмі моцныя ідэнтыфікатары, гэта ідэнтыфікатары нацыі, гэта ідэнтыфікатары вот вось зараз у нас вось зараз праходзіць чэмпіянат свету по футболу, і вось, ну, тэхнічна гэта не тое, каб самая такая вау-падзея, гэта просто некалькі дзесяткаў чалавек там катаюць мячык по футбольнаму полю. Але ж ну, можна пагугліць вось гісторыю пра футбольную вайну, калі, ну, на самой справе паміж дзяржавамі адбылася на некалькі дзён, але сапраўдная вайна за футболу. Тыя самыя футбольныя фанаты. Вось, ну, то бок людзям уласціва знаходзіць такія ідэнтыфікатары, дзеліцца, і далей пытанне, а што рабіць далей? Вось, ну, ёсць варыянт пайсці біць адно аднаму морды. І так чалавецтва гэта вельмі паспяхова рабіла стагоддзямі. Я яшчэ раз падкрэслю, што пытанне не толькі ў ідэнтыфікатары рэлігіі, а ўвогуле ў любых ідэнтыфікатарах. Вось. І нават калі сёння тэарэтычна з небес спусціцца сам Джон Леннон, ну вось, воскрэсне Джон Леннон з песняй Imagine, і будзе расказваць нам усім і прапаведваць пацыфізм, і мы ўсе вось паддадзімся на гэта, скажем так, пацыфізм. Я ўпэўнены, што праз 100 год у нас з'явяцца правыя пацыфісты і левыя пацыфісты. Праз 100 год яны падзеляцца, напрыклад, па пытанню ваганеткі, вось як правільна, да? Які пацыфізм больш правільны, заходні ці ўсходні? Вось, да. Як вырашаць гэту праблему? І зноў пачнуць адно аднаму біць морды, ну таму што чаму гэта вось тыя пацыфісты неправільна адказваюць на пытанне ваганеткі. І ўсё гэта будзе ў імя імператара, у імя вялікай ідэі, у імя там чаго заўгодна. Я пра што? Я пра тое, што, канешне, ёсць спакуса для любой дзяржавы, для любога дыктатара, для любога прэзідэнта у сваіх палітычных там нейкіх праграмах, асабліва ў тых сістэмах, якія губляюць свой рэйтынг. Вось для падняцця ўсё ж такі нейкага свайго жыцця, для падняцця рэйтынгу ёсць спакуса так выкарыстоўваць рэлігію. І вось гэта самыя ідэнтыфікатары. І зрабіць уздым, што гэй, там праваслаўныя наперад, пойдзем біць каталікоў. І зрабіць маленькую победоносную там вайну. Ці, напрыклад, там гэй, каталікі, давайте разам з вами супрацоўнічаць, мы ж заадно там за традыцыйныя каштоўнасці. І вось давайте у імя гэтых традыцыйных каштоўнасцяў там вось збіраемся вокруг Лукашэнкі, напрыклад. Вось, і ну, вось гэта прыкладна так працуе, да. Зразумела. Дзякуй. Але вось, глядзіце, Беларусь часта параўноўваюць з Расіяй, дзе праваслаўная царква ўжо фактычна стала адным вось, ну, амаль з галоўным элементам, так, вось гэтай ідэалогіі, прапаганды. Наколькі далёка Беларусь ужо прайшла вось гэтым шляхам, ці ўсё ж такі у нашых гісторыях ёсць адметныя адрозненні? Мне ўсё ж таки падаецца, што розніца, ну вось менавіта ў гэтым пытанні вось, ну, рэлігійным паміж Беларусю і Расіяй ёсць, яна вялікая. Ну таму што так, у Расіі гэта, ну, гэта проста іх вось сённяшняя рэчаіснасць, так, вы правы, царква гэта проста элемент, ну, вось элемент дзяржавы. І так было ў Расіі у часы расійскай імперыі, і так ёсць сёння, калі няма розніцы, няма вось мяжы паміж уладамі і паміж царквой, і калі царква і на месцах там, ну, біскупы, святары не ўсе і вернікі не ўсе, але ўсё ж такі біскупы успрымаюць сябе і маюць роўна тыя ж самыя там льготы і роўна той самы падыход да сябе, як вось такія моцныя, як чыноўнікі. Прычым чыноўнікі, ну, вялікага ўзроўню, іх не ведаю, там мэры, губернатары і ці хтосьці яшчэ. Вось, і яны таксама вось, да, лічаць сябе часткай вось гэтай сістэмы пад назвай Расія, пад назвай пуцінская Расія. Яны і вельмі моцна уключаны на розных узроўнях, і
яны ўсё ж таки так да лічаць что іх праца быць людзьмі, якія вось словам рэлігійным словам вось таксама дапамогуць утрымацца дзяржаве, утрымацца Расіі. У Беларусі, мне падаецца, ўсё ж таки не так, таму гэтаму шмат прычынаў і першае самае галоўнае, што так склалася гістарычна, у нас ўсё ж таки акрамя праваслаўных ёсць шмат каталікоў, ёсць шмат пратэстантаў. І гэта вельмі важна таму што гэта дае некае поле для гульні і для саміх уладаў, для самога рэжыма. Калі і вось гэта вельмі бачна вось на гісторыі з сенатарам Грэмам, з яго прыездам. Вось ёсць пратэстанты дзесяцігоддзямі Лукашенко іх пінаў, Лукашенко над імі здзекаваўся, Лукашенко проста іх не ставіў ні ва што, ён іх не лічыў людзьмі. Гэта былі вось такія людзі, на якіх можна проста адрывацца і спускаць на іх усіх сабак, таму што што там пратэстанты нейкія. Гэта ж нейкія незразумела хто. Вось, але ж як толькі пацяплелі адносіны з амерыканцамі, тут вось таксама была разыграна карта з прыездам вось пастора Грэма на тэму таго, што глядзіце, там амерыканцы, мы таксама вось тут рэлігійныя у кавычках, мы таксама падтрымліваем традыцыйныя каштоўнасці, дайце нам, калі ласка, вялікі крэдыт, здыміце з нас санкцыі. А вось для гэтага мы вам пакажам тут вельмі прыкольную карціну. Ці, напрыклад, да гэтага Лукашенко ўсё ж таки шукаў кантакты з Ватыканам. Вось, таму што як бы там не было, але Ватыкан гэта асобная дзяржава, гэта так тэхнічна дзяржава, гэта вельмі маленькая, але трэба разумець про Ватыкан, што гэта дзяржава з наймагутнейшым уплывам у свеце, таму што тэарэтычна, калі папа рымскі выходзіць і штосьці кажа для вернікаў, то мільярд вернікаў па ўсяму свету яго слухаюць і робяць і могуць зрабіць тое, што ён сказаў. Яны могуць прагаласаваць так, як ён сказаў, яны могуць выйсці на вуліцы па яго слову, яны могуць шмат чаго зрабіць, і Ватыкан гэта вялікая магутная сіла, з якой лічацца ўсе, так ці інакш. І таму так рэжым Лукашэнкі ён таксама шукае падыходы, ці шукаў раней, і у розныя перыяды гэта па-разнаму, але ён шукае падыходы да Ватыкана і з гэтым гуляе. Вось, і тое самае на самой справе з праваслаўнай царквой, што зразумела, што Лукашэнку вельмі хацелася б мець вось зараз у Беларусі сваю кішэнную царкву, такую з чырвона-зялёнымі сцягамі, каб патрыярх гэтай царквы знаходзіўся ў Менску і быў на 100% падпарадкаваны менавіта вось рэжыму. Але рэальнасць у тым, што ўсё ж такі царква ў Беларусі праваслаўная, яна валодае нейкай ступенню незалежнасці, таму што вось у гэтых складаных адносінах паміж Беларусю і Расіяй можна там дзесьці забіцца ў нейкі вугал і атрымаць вось нейкую прастору для самасці, для самастойнасці. Вось, і до конца, як можна до конца падпарадкаваць царкву, цэнтр якой знаходзіцца ў іншай дзяржаве? Не, гэта немагчыма. І так, гэта парадокс, гэта вельмі смешна, але ў нейкай ступені мы можам сказаць, што гэта вось такое выратаванне для беларускай царквы. Гэта я кажу з болем, жалем, што гэта так, але на жаль, гэта працуе так. На сённяшні дзень, канешне, гэта памылка і гэта трэба выпраўляць. Але ж гэта ўсё гісторыя не толькі аўтарытарных дзяржаў. Прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп таксама вельмі актыўна выкарыстоўвае рэлігійную рыторыку, сустракаецца з евангельскімі лідарамі, гаворыць пра хрысціянскія каштоўнасці. Дзе ўсё ж такі пралягае мяжа паміж натуральнай гэтай апеляцыі? Прабачце, ласка, посціць у сваёй соцсеткі гэты малюнак, дзе ён у вобразе Ісуса спасае ўсіх амерыканцаў. Там просто офігівають прикладно всі. Да, ви проводите вельми правильний приклад. І дзе гэтая мяжа, дзе гэтая мяжа? Паміж ўсё ж такі натуральнай апеляцыі да вернікаў, так? Можаш прэзідэнт прыйсці і нешта такое сказаць, да? У слове Бога. І выкарыстаннем рэлігіі як палітычнай тэхналогіі.
Я б сказаў так, што на самой справе вось вельмі так вось пралажыць гэтую мяжу вось, ну як мяжу паміж дзяржавамі, вось тут моя тэрыторыя, тут твоя тэрыторыя, немагчыма. Ну зараз я прывяду прыклад, вось, ну напрыклад, у нас есть такая штука як дэмакратыя, да? І больш-менш, ну там, ну так вельмі абстрактна усе разумеюць, што гэта такое, але ж калі мы возьмем рэальныя дзяржавы і рэальныя працэдуры, якія у іх ёсць, заўсёды да любой дзяржавы, нават да звышдэмакратычных, да самых эталонных, да іх працэдуру заўсёды ёсць пытанне, а вось гэтае, што вы зараз зрабілі, гэта наколькі адпавядае там, ну, эталонам там, я не ведаю, дэмакратыі. І ну таму што адна справа ідэя, а другая справа гэта вось рэальнасць. І мы разумеем, што нават там сучаснай, ну, не напрыклад, да, там у сучасных там дзяржавах там вось, ну, заходняй Еўропы, Германія, Польша, Літва, все што заўгодна, у Злучаных Штатах Амерыкі ёсць пытанні, ці час ад часу ўзнікаюць да некаторых працэдур, якія вось там ёсць, да некаторых законаў, да некаторых, ну, чаго заўгодна. Вось, і але ж мы разумеем, што лепш за дэмакрату у нас нічога няма. Ну мы спрабавалі ў нашай гісторыі рабіць іншыя формы, мы спрабавалі, вось, і пэўна 20е стагоддзе гэта, я так думаю, самае эксперыментальнае стагоддзе ў гісторыі чалавецтва. І мы атрымалі адказ, што ўсе іншыя сістэмы яны горш, яны льюць значна больш чалавечай крыві. Таму мы вярнуліся да ідэі, што давайте ўсё ж такі замест таго, каб высвятляць, хто правы, замест таго, каб самы правы забіваў усіх сваіх апанентаў, давайте ўсё ж такі дамаўляцца, як мы усе такія розныя будзем жыць адно з адным. І вось так адсюль з'яўляецца, ну, я, конечно, вельмі спрашиваю, але адсюль з'яўляецца, ну, ідэя дэмакратыі. Вось, і тое самае з рэлігіі. Вось, мы ўсё ж такі ў гісторыі шмат разоў, мы гэта чалавецтва, сутыкаліся з тым, што атрымоўвалі ўладу там тыя ці іншыя, і на наступны дзень пачыналі проста забіваць, рэзаць і ліць кроў сваіх апанентаў. І вось, ну, я так разумею, што, ну, всю гісторыю, ну, вось, Еўропы таким самым крывавым стагоддзям было 16-17 стагоддзе, гэта вось час рэлігійных войнаў. І ўжо, вось, наеўшыся гэтай крыві, людзі ўсё ж таки задаліся пытаннем, окей, так, крыві было проліта шмат, праваслаўныя рэзалі каталікоў, каталікі рэзалі праваслаўных, пратэстанты рэзалі тых і іншых, усе рэзалі ўсіх, там, ну, усе атрымалі па мордзе. Все было супер, але ж пытанне, далей, што мы будзем рабіць з гэтым? Мы можам далей цягнуць, высвятляць, хто правільны, а можам усё ж таки дамаўляцца пра некаторыя правілы. І вось тут узнікае ідэя свецкай дзяржавы. Ну і вось, калі дзяржавы і рэлігія сапраўды так цесна ўзаемадзейнічаюць, узнікаюць вось гэтае пытанне, навошта ўвогуле вось менавіта патрэбны прынцып свецкай дзяржавы. У Беларусі словазлучэнне свецкая дзяржава многія разумеюць як дзяржава без рэлігіі, так? Гэта сапраўды... Я больш скажу, гэта як антырэлігіёзная дзяржава. Ну, сапраўды, так, ясна. І гэта сапраўды адзін з самых такіх, ну, распаўсюджаных міфаў, вось што насамрэч, так, азначае гэтая свецкасць. Ну, тут все-таки давайте, пробачьте, что я заўсёды заходжу не... Вы спецыяліст, ты прафесіянал, давайте гэта... Трэба патлумачыць усім. Я таксама шмат чаго не разумею ў гэтым паняцці, так, і як гэта працуе. Окей. Ну да, глядзіце, тут все ж таки трэба разумець, што свецкасць гэта паняцце, якое вельмі, ну, ёсць агульны прынцып, што свецкая дзяржава гэта дзяржава не антырэлігіёзная, гэта дзяржава, якой улада адносіцца да рэлігіі нейтральна і робіць нейкія, ну, усталёўвае нейкія правілы, па якім вось рэлігійныя арганізацыі павінны жыць. І гэта правілы, як і закон, яны вось агульна працуюць для ўсіх. Але ў рэальнасці вось параўнайце паміж сабой. Напрыклад, я буду пералічваць Польшу, Індыю, Ізраіль і Великабрытанію. Ну, вось. Тэарэтычна, тэхнічна усе гэтыя дзяржавы, яны, ну, свецкія, ну, там з пытаннямі. І Францыю, напрыклад, давайте туды пакладзем. Але мы разумеем, што вось, ну, ідэальна вось да гэтай свецкасці, ну, хутчэй за ўсё, бліжэй за ўсё Францыя.
Ну таму што ну Польша там зразумела, там пануе каталіцкая царква і там вось голас каталіцкай царквы ён вельмі магутны. Калі каталікі выходзяць штосьці кажуць, то ну яны штосьці кажуць і ўсе іх слухаюць, ну больш менш штосьці. Вось у Великабрытаніі там увогуле там ну, зараз кароль Великабрытаніі ён адначасова ён і галава англіканскай царквы. Ізраіль там усё вельмі цяжка. Да, вся гэта тэма сіянізмам і так далей. Вось Індыя там я не ведаю менавіта як будуюцца адносіны паміж дзяржавай і рэлігіяй, але мы разумеем што менавіта што вось у жыцці людзей рэлігійны складнік ён вельмі моцны. Вось і я про тое што але ну згодна са сваёй канстытуцыяй Індыя гэта сельская дзяржава і Беларусь таксама вось ну мы таксама тэарэтычна тэхнічна мы светская дзяржава, але ну таксама ёсць пытанне да ўсіх гэтых абдымкаў Лукашэнкі і святароў ксяндзоў і ўсіх астатніх. Вось я про тое што мадэлі так яны ёсць розныя, працуюць по-рознаму і гэта ўсё ну у рэальным жыцці вось уасабляецца таксама вельмі по-рознаму. Вось але ж агульны прынцып ён прыкладна вось у ідэальным свеце вось павінен захоўвацца такім што дзяржава не займаецца рэлігійнымі пытаннямі яна не указвае што вось вы напрыклад праваслаўныя вы верыце ў Бога правільна а вы каталікі неправільна напрыклад вы праваслаўны хрысціяне правільныя а вы мусульмане неправільныя ці мы рады бачыць вас хрысціян а вас мусульман бачыць мы не рады дзяржава просто сказывае глядзіце ёсць закон агульны для ўсіх і вы яго ці выканоўваеце тады ўсё окей да вас няма пытанняў ці вы яго не выканоўваеце тады да вас ёсць пытанне і вось нават у той же Францыі якая ну з пункту гледжання менавіта сваіх законаў яна вельмі жорстка ставіцца да рэлігіі але ў той же Францыі вельмі спакойна існуюць каталіцкія школы то бок любыя бацькі могуць взять свайго дзіцёнка і аддаць на проста у каталіцкую звычайную школу дзе дзіцёнак будзе вывучаць там матэматыку хімію французскую мову і адначасова да там я не ведаю каталіцкую тэалогію і гісторыю каталіцкай царквы і яшчэ што-небудзь там вельмі спецыфічна каталіцкае і гэта будзе на 100% адпавядаць прынцыпу светскасці вось і я про тое што але тэарэтычна калі зараз у Беларусі ну я не ведаю да там я вернуся ў Беларусь напрыклад ну якімсьці чынам і открою праваслаўную школу я думаю что ўсё ж таки у каментарах людзі будуць мне пісаць што гэта такое у нас светская дзяржава чаму гэта тут святары тут наших дзяцей беруць і выхоўваюць я разумею што ў сучаснай Беларусі так ну все ж таки ну вось можна вспомніць гісторыю пра Гаўрылу вось якая у гродзенскім манастыры галоўная якая робіць дзіцячы дом вось і мы все разумеем што все ж таки гэта гісторыя пра не столькі пра рэлігію і дабрачыннасць колькі гісторыя пра у тым ліку выхаванне дзяцей там пад рускім светам і гэта гісторыя вельмі палітычная вось і так яна не ну шмат па якім параметрам яна не адпавядае законам Беларусі але ж ну гэта дрэнны прыклад а ёсць прыклады нармальныя гэта вось ну тая самая Францыя якую прывёў вось і окей самы радыкальны прыклад ці можа святар быць прэзідэнтам вось ці магу я святар Александр Кухта на наступных выбарах у Беларусі выйсці наперад і сказаць так я буду прэзідэнтам вось як вы лічыце Ну напэўна я думаю што з пункту гледжання я думаю напэўна святар выходзіць з царквы і пасля ідзе ў палітыку Чаму вы так лічыце з пункту гледжання светскасці чаму вы мяне абмяжоўваеце ў правах святароў я вас не абмяжоўваю я разважаю што хутчэй за ўсё ёсць нейкія правілы якія так вось робяць ты выходзіш напрыклад ці можа быць журналіст прэзідэнтам тэарэтычна да ну зразумела што будуць пытанні да гэтага журналіста як да журналіста ну мы ўсе будзем ну разумець што слухай ты тут ну ці крэсцік ці трусы на дзень да это зразумела што да гэтага журналіста як да журналіста будуць пытанні мы яго ўжо не будзем яго слухаць не ёсць канкрэтна журналіст павінен усё звольніцца і не быць ну то бок калі журналістыка і палітыка становіцца на адны вагі то гэта ўжо ідзе прывет прапаганды да Да, але ж да вас пытанне гэта ваша ўнутраняя этыка ці гэта патрабаванне закона а журналістыкі
Да. Наколькі я памятаю, што былі выпадкі, што людзі сыходзілі ў палітыку і сыходзілі з медыа, так. Не, Мгм. пытанне, яны сыходзілі з медыа, таму што гэта унутраная этыка, вось паміж журналістаў, ці гэта патрабаванне закона. Менавіта дзяржава сказала, Ну, што наконт ты этыкі я вось... ведаю дакладна, так, наконт Да, патрабавання гэта да, я закона, згоден. ну, мне здаецца, гэта лагічна вельмі. Окей, давайте Мгм. про святароў. Вось, Мгм. да. Справа ў тым, што гісторыя, ну вось, напрыклад, гісторыя Грэцыі, яна ведае таксама святароў прэзідэнтаў у 20 стагоддзі. Калі ўсё ж такі калі праваслаўныя святары, а Грэцыя гэта праваслаўная дзяржава, так яны станавіліся на некаторы час кіраўнікамі дзяржавы. Я про тое, што я таксама я згоден, што з пункту гледжання этыкі гэта неправільна, і мне падаецца, гэта неэтычна. І калі я, святар Александр Кухта, вырашыў стаць там прэзідэнтам Беларусі, ну тэарэтычна, то ўсё ж таки мне спачатку трэба будзе штосьці зрабіць са сваім святарствам. Тут я згоден. І больш за тое, у правілах церкві і шмат якіх церкваў прапісана, што так, што святары не могуць займацца палітыкай, ну вось у вельмі, ну вось у такім вузкім сэнсе, што вось мы не можам там тапіць за нейкую партыю, мы не можам займацца агітацыяй, і мы не можам самі вось, ну там ісці на выбары. Мне падаецца, гэта правільна і этычна. Але з пункту гледжання менавіта светскасці, калі у светскай дзяржаве прапісана, што усе людзі маюць аднолькавыя правы перад законам, і ўсе людзі роўна могуць там выбірацца там і быць прэзідэнтамі, кропка, і больш нічога не напісана, то гэта таксама адзін са светскіх падыходаў. Але можа быць і іншы закон, можа быць прапісана, што ўсе людзі там яны маюць роўныя правы, але калі гаворка ідзе там пра журналістаў, святароў і ну і яшчэ кагосьці, вось то вось менавіта вось у таких і таких пытанняў вось мы іх абмяжоўваем, ну таму што ўсё ж таки іх прафесія яна вось ну падразумевае вось ну нейкі неўдзел. І гэта таксама будзе прынцыпам светскасці. І справа ў тым, што вось у сучаснай Беларусі, у законах сучаснай Беларусі нічога пра святароў не сказана. Таму з пункту гледжання вось менавіта беларускіх законаў, так я магу быць прэзідэнтам. З пункту гледжання шмат якіх краін законаў я магу быць прэзідэнтам. І гэта будзе таксама адпавядаць прынцыпу светскасці. Але з пункту гледжання іншых законаў, іншых краінаў, мне спачатку трэба будзе штосьці вырашаць са сваім святарствам. І гэта таксама будзе адпавядаць вось прынцыпу светскасці. Ну тое самае, як і дэмакратыя, яна таксама ну бывае вельмі розная ў розных краінах, але гэта ўсё дэмакраты. Ну так, і да пытання пра журналістаў, каб скончыць гэтую тэму, так, вось сапраўды шмат у якіх краінах гэта менавіта на умова, менавіта на ўзроўні законаў. Так, што журналізм, ён можа балатавацца, у прынцыпе, так, будучы журналістам, але пасля таго, як ён становіцца прэзідэнтам, так, часцей за ўсё ты мусіш адмовіцца ад сваёй гэтай прафесіі, ты не мусіш сумяшчаць медыа і палітыку, так, і прэзідэнцтва. Вось, тым больш выкарыстоўваць медыа для ўплыву, напрыклад, там, ну, сваіх лабіравання сваіх там інтарэсаў, вось, у прасторы. Окей, добра. І яшчэ хацела запытацца, вось, а што атрымліваюць самі рэлігійныя супольнасці, калі паміж імі і дзяржавай занадта цесныя адносіны? Гэта дадатковыя магчымасці ці, наадварот, пастка, якая паступова пазбаўляе царкву самастойнасці? Пробачце, ласка, я палез глядзець каментарый і прапусціў ваше пытанне, мне вельмі сорамна. Нічога, бывае так. Дарэчы, мы таксама звернемся, у нас ёсць трошкі часу да каментароў, але маё пытанне, што атрымліваюць самі рэлігійныя супольнасці, калі паміж імі і дзяржавай занадта цесныя адносіны? Гэта дадатковыя магчымасці ці, наадварот, пастка, якая паступова пазбаўляе царкву самастойнасці? Ну, я лічу, гэта маё меркаванне, ну, якое проста выстрадана ну, маёй гісторыі, асабістай гісторыі. З аднаго боку, з другога боку, мне падаецца, што ўся гісторыя чалавецтва пра гэта гаворыць, яна гаворыць, што ніколі не мець аніякіх справаў з дзяржавай. Ну, гэта заўсёды скончваецца аднолькава. Гэта як гісторыя пра аўтарытарныя рэжымы, якія таксама прапануюць людзям ну, пастку.
прыкладна такую: вы адмаўляецеся ад часткі сваіх правоў, вы адмаўляецеся ад свайго уласнага голасу, але за гэта мы вам штосьці там абяцаем. І вось праз 20 год гэта скончваецца вайной, дыктатурай і прывітанне сучаснай Расіі, сучаснай Беларусі. І мне падаецца, што тое самае з рэлігіяй. Усё-такі царква гэта у тым ліку, ну, акрамя іншых яе, ну, вось раскрыццяў, але ў тым ліку гэта нейкая установа, інстытут, у якой ёсць свая місія. Ну, місія данесці людзям, усяму свету навіну пра воскресенне, жыццё, смерць, да, і воскресенне. Я 2 разы сказаў, але ж там Ісуса Хрыста і яго запаведзі і ўсіх людзей па ўсяму свету, ну, вось, ну, навучыць быць сапраўднымі хрысціянамі. Гэта місія царквы, вось такая ідэальная. І да. І калі царква адмаўляецца ад свайго голасу, ад сваёй місіі і ад сваёй задачы, она просто перастае быць царквой. Адразу гэта не заўважна, там праз год, праз 2 гэта не так заўважна, але праз 20 год мы маем сучасную царкву, сучаснай Расіі. Я разумею, што ідзі ў сучасную царкву, сучаснай Беларусі, і не толькі праваслаўную, я заўважу, і гэта і каталіцкая царква ў тым ліку, гэта і пратэстанцкія церквы. Я разумею, што ва ўсіх церквах, і ў праваслаўных, і ў каталіцкіх, пратэстанцкіх ёсць героі-вернікі, ёсць героі-святары, ёсць героі-біскупы, але калі мы кажам пра то, як гэтыя сістэмы працуюць менавіта сістэмна, так, на жаль, гэта праўда, што церквы ў Беларусі ў сённяшні дзень яны дыхаюць так, якім скажа рэжым. Вось. І гэта менавіта атрымалася таму, што гадоў 20 таму яны крок за крокам, памаленечку, паціхеньку, але ішлі на кампрамісы з рэжымам і купляліся на яго абяцанкі пра тое, што давайце вы тут закрыеце вочы, заплюшчыце вось на парушэнне правоў чалавека, а мы за гэта дошак на новую царкву падкінем. А давайте вы тут вось штосьці чагосьці не заўважыце, а мы вам там таксама не заўважым, што вы тут камуналку не аплацілі. Вось. Ну і вось яно так крок за крокам, і вось мы тут. Зразумела. Час у нас не шмат. Вось вы глядзелі пытанні, каментары пад нашым стрымам. Можа, вы за нешта зачапіліся і хочаце адразу адказаць нашим слухачам? Пытание: почему литовская ПЦ не выходит из РПЦ? Они же такие враги России. Ну, что тычыцца менавіта Літвы. У Літвы зараз, ну, тут логіка якая? Все-таки православная царква, яна кіруецца не так, як каталіцкая. У каталікоў у іх ёсць папа рымскі, які як вось адзіны пярсцёнак улады кіруе усімі каталікамі па ўсім свеце. Бо где б ты не быў каталіком, ты падпарадкоўваешся папе рымскаму. У праваслаўных все не так. У праваслаўных існуе 15 незалежных царкваў, гэта як 15 дзяржаваў. На чале кожнай з якіх, ну, знаходзіцца свой патрыярх. І вось патрыярх Кірыл гэта адзін з 15, ну, вось галоўных іерархаў. Але каля рускай царквы ёсць, ну, польская царква, напрыклад. Вось калі мы з вами будзем у Польшы, я просто зараз жыву ў Вільні, калі мы з вами будзем у Польшы і захочам пайсці ў царкву праваслаўную на службу памаліцца, што нам рабіць? У Польшы няма РПЦ, увогуле там няма, але ў Польшы ёсць свая маленькая незалежная праваслаўная польская царква. І яна такая ж самая праваслаўная, але ж пра яе трэба разумець, што ў яе свой галава, і гэтая царква, яна мае сваю незалежную палітыку. Канстанопольская царква найвялікшая, наймагутнейшая ў свеце, да якой менавіта я належу. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Вось. І зараз вось у сучасным свеце гісторыя склалася так, што ўсё ж такі сярод гэтых 15 церкваў ёсць 2 найбольш магутныя. Гэта руская царква, ну, зразумела чаму, і Канстантынопольская царква. І вось межа паміж гэтымі церквамі, яна праходзіць якраз па тэрыторыі сучаснай Украіны, па тэрыторыі сучаснай Беларусі і па тэрыторыі сучаснай Літвы. Чаму? Таму што ВКЛ і таму што гісторыя. Таму што ўсё ж такі у 16-17 стагоддзе, калі маскоўская дзяржава здабывала сваю незалежную царкву, на наших тэрыторыях гістарычна існавала Канстанопольская царква.
Вось і 100 год таму калі свет падзяліўся на правых на левых, вось таксама так апынулася, што руская царква яна вось апынулася па адзін бок кардону, а канстантынопольская царква гэта на сённяшні дзень гэта царква заходняй Еўропы, гэта царква Амерыкі. Вось і вось гэта межа яна засталася. Яна засталася, і вось гісторыя з Украіны ў 2016 годзе Томас. Ён жа даваўся Канстантынополем Украіне менавіта вось таму, што гэта наша тэрыторыя, просто 250 год таму сюды прыехалі расійскія танкі і просто нас адсюль прагналі. Але прабачце, гэта наша тэрыторыя. І таму мы, Канстантынопольская царква, мы вырашылі даць незалежнасць украінскай царкве. Мы маем на гэта права. Так атрымалася украінская незалежная царква. І вось у Літве зараз існуюць паралельна дзве праваслаўныя царквы. Гэта руская царква і гэта Канстантынопольская царква. Вось і да рускай царквы так, гэта пытанне да іх, і так яна вельмі прарасійская ў Літве тут. Яны, конечно, пытаюцца гуляць у гісторыю пра тое, што мы тут за Літву, мы тут на самай справе за Украіну, ўсё такое, але не трэба на гэта весціся. Трэба разумець, што і цэнтр іх кіравання знаходзіцца ў Маскве. А ёсць Канстантынопольская царква, да якой напрыклад належыць наш беларускі прыход. Вось адзіны прыход у свеце, дзе цалкам усе службы, ўсё на беларускай мове. І так мы маем уладу ўсё-таки прама казаць, што праваславе не належыць Лукашэнке, і легітымнасць Лукашэнкі не павінна выбірацца на праваславе. І мы не падпарадкоўваемся патрыарху Кірылу, наш патрыарх гэта патрыарх Варфаламей. Ён знаходзіцца ў Канстантынополі. Вось і чаму літоўская праваслаўная царква, чаму літоўская царква, якая рускай царквы не выходзіць з рускай царквы, гэта таксама пытанне, якое ім задае літоўская дзяржава. Таму што ўсё-таки яны прарасійскія. Вось. Зразумела. Так, у мяне апошняе пытанне на сёння, бо часу у нас ужо няма. Калі глядзець крыху наперад, ці ёсць такі шанец, што пасля палітычных перамен, спадзяюся, яны аднойчы ўсё ж такі будуць, Беларусь сапраўды стане свецкай дзяржавай не толькі паводле Канстытуцыі, але і паводле практыкі. Што для гэтага павінна змяніцца? Законы, інстытуты ці перадусім грамадскае разуменне таго, што такое свабода сумлення? Мне падаецца, ўсё павінна зменіцца. Гэта як пабудаваць дэмакратыю ў Беларусі. Павінна зменіцца ўсё. І ўлада, і законы, і сумленне, і самаразуменне вось людзей, самаадчуванне. Тое ж самыя працэсы ў царкве. Тыя ж самыя працэсы ў пытанні свецкасці. Таму што людзі, яны заўсёды аднолькавыя, яны заўсёды людзі, і неважна, пра які працэс мы гаворым. Людзі працуюць аднолькава, што ў царкве, што ў паўсядзённасці. Таму, да. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў святар Александр Кухта. Сёння мы гаварылі пра тое, чаму дзяржава звяртаецца да рэлігіі, дзе заканчваецца супрацоўніцтва і пачынаецца ідэалогія, чаму прынцып свецкай дзяржавы патрэбны не толькі тым, хто не верыць, але і тым, хто верыць. Гэта Еўрарадыё, з вами Марыся Вайтовіч. Не пераключайцеся, хутка будзе наступны наш эфір. Дзякуй. Да сустрэчы.